У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Христос запрашае нас быць Яго прапаведнікамі, рукамі і нагамі, якія занясуць Яго слова іншым людзям. Падчас гэтай імшы мы молімся за памерлых Браніславу Жыхар, 25 гадоў, Анатолія Жыхар, 50 гадоў, пасля смерці Яніну, Саверыну, Юзефу і Эдуарда Калей, і ўсіх памерлых з радні Калей, Кутас, Фроловых і Сахар. Молимся за памерлых Адама і Антоніну, Вярбіцкіх, Марію Казіміра Каладзінскіх. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, молодару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Маранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змілуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сидиш праворучной Царя, змілуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найважніший, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі молиться. Амен. Молимся. Боже, Ты праз прыніжэнне Твайго Сына падняў палае чалавецтва, а дары сваіх верных святою радасцю, і ўчыні, каб вызваленыя з няволі граху, яны дасягнулі вечнага шчасця. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына,
які з Тобою живі і валадарыць у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечныя. Аминь. Читання книги пророка Исаии. Радуйтеся разом з Єрусалимом і веселітеся в їм, усе, хто любить його. Радосно веселітеся разом з їм усе, хто плакав над їм. Каб ви кормилися і насичалися удосталь з грудей його сутешення. Каб ви упивалися і наповнялися солодой з грудей його найслави. Бо так каже Пан: «Ось я скерую да яго спакой, як раку, і хвалу народаў, як паўнаводны поток. Вас будуць карміць і носить на руках, і на коленях будуць песціць вас. Як кагосьці суцяшае маці, так я буду суцяшаць вас, і атрымаеце суцяшэнне ў Єрусаліме. Убачыце, і усцешыцца вашее сэрца, и кости ваши расквитнеют, як трава, и откроется рука Пана слугам ягоным». Это Слово Божие. Ускликни Богу вся земля, ускликни Богу вся земля, ускликни Богу вся земля, спявайте про славу Его на ім'я, прославляйте Его хвалу, скажите Богу, які грозні справи Твої. Ускликни Богу вся земля, нехай поклонится Тобі вся земля і співає Тобі, нехай прославляє ім'я Твоє. Прийдіть і убачте справи Бога, грозні справи Його над синами чоловічими. Ускликни Богу вся земля, і Он змінив море у сушу, пішу перейшли раку, і радувалися там у їм, і Он володарить у своїй моці навіки. Ускликни Богу вся земля, усі, хто боїться Бога, прийдіть і послухайте. Я расскажу вам, что и Он учинил для моей души. Благословленный Бог, який не откинул моей молитвы и не позбавил меня милосердности своей. Ускликни Богу вся земля. Читання послання святого апостола Павла до Галатам. Брати, нехай не буду хвалитися нічим, окромя крижа нашого Пана Єсуса Христа, праз якого світ укрижований для мене, а я для світу. Бо ні образання нічого не значить, ні відсутність образання, але тільки нове створення. І над усіми, хто буде поступати поводле гэтага правила, спокой і милосердність, а так само над Ізраїлем Божим. Урэшце, нехай ніхто не обтяжарвае мяне, бо я ношу на теле своим раны Єсуса. Ласка нашего Пана Єсуса Христа с Духом вашим, браты. Амин. Это Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия по воде Луки. Хвала Тобі, Пані. У той час Пан призначив 72 інших вучняў і паслаў іх падвое перад сабою у кожны горад і месца, куды сам хацеў ісці. І сказаў ім: жніво сапраўды вялікае, а работнікаў мала, таму прасіце гаспадара жніва, каб паслаў работнікаў на жніво сваё. Ідзіце, вось я пасылаю вас, як ягнят сярод ваўкоў. Не бярыце ні машны, ні торбы, ні сандаляў, і ў дарозе нікога не вітайце. У які б дом не ўвайшлі, спачатку кажыце: спакой гэтаму дому. І калі будзе там сын спакою, то на ім спачне ваш спакой. Калі ж не, то вернецца да вас. Заставайцеся ў тым доме, ешце і піце, што ёсць у іх, бо работнік заслугоўвае платы сваёй. Не пераходзьце з дому ў дом. І калі прыйдзеце ў які горад і прымуць вас, ешце, што вам пададуць, і аздараўляйце ў ім хворых і кажыце ім: наблізілася да вас валадарства Божае. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сёння ў Евангеліі мы чуем, як Jesús высылае, як падкрэслена, іншых 72 вучняў ісці і прапаведваць. Іншых, бо гэта не такая група, якой былі 12 апосталаў. Гэта іншыя людзі. 12 апосталаў сімвалічна прадстаўлялі новы ізраільскі народ, новы выбраны народ, альбо ўсіх нас, хрысціянаў. А 72 вучні, у некаторых рукапісах напісана, што іх было 70, увасаблялі думку ў нейкім сэнсе, якая была распаўсюджана сярод юдэяў, што ёсць на зямлі, апрача іх, яшчэ 70 народаў. Бог як бы пасылае сваіх вучняў да кожнага чалавека, да чалавека на ўсёй зямлі, дзе б ён не жыў бы. І гэта не толькі задача духавенства стаць такімі вось пасланцамі Христовай навукі, але гэта задача для кожнага з нас. Туды, дзе не дойдзе святар, туды можа дайсці хтосьці з нас. Тым больш, што не ўсе захочуць слухаць святара, ці не зойдуць у касцёл, бо могуць мець нейкія перадузятасці, думаць нейкімі стэрэатыпамі. А чалавека, які жыве побач, ці проста выглядае як звычайны чалавек, некаторыя захочуць паслухаць. А калі не паслухаць, бо прапаведаваць было б складана, было б неяк дзіўна б часамі знянацку пачаць гаварыць пра Хрыста, але можна прапаведаваць сваім жыццём. І хоць сапраўды мы пасланыя, як ягняткі сярод ваўкоў, у свет, які варожа ставіцца да тых, хто хоча па-сапраўднаму жыць па-хрысціянску. Калі не варожа, то з падазрэннем ці са спачуваннем: як вам цяжка быць хрысціянамі, няма ў вас нейкай радасці, ці вы такія нямудрыя, памыляецеся. Мы можам гэтаму свету даць моцны сігнал, што варта задумацца, жыць не толькі сённяшнім днём, а глядзець як бы з перспектывы вечнасці, як адгукаюцца нашыя жыццёвыя выбары. У часы савецкага пераследу рэлігіі не было амаль святароў на нашых землях. Гэта якраз звычайныя людзі перадавалі іншым, як трэба маліцца, у што верыць. Часта простыя пажылыя жанчыны вучылі сваіх дзяцей і ўнукаў. І яны справіліся з гэтай задачай, і вера захавалася на нашай зямлі. І цяпер гэта ўжо
наша задача перадаваць веру іншым. Асаблівым чынам важнае выхаванне ў сям'і. Дзеці глядзяць на сваіх бацькоў і пераймаюць іх паводзіны. Часамі бацькі хочуць, каб у касцёле ўсяму дзіця навучылі, як быць добрым, як верыць правільна. Але калі ў доме яны бачаць іншы прыклад, то гэтая вучоба не дае вялікіх плёнаў. Мы не можам прымусіць кагосьці быць праведным чалавекам, быць чалавекам рэлігійным. Хоць часамі хацелася б, каб ці дзеці дарослыя, ці муж, жонка перамянілі сваё жыццё. Але і Бог таксама нас не прымушае быць добрымі, быць яму вернымі. Пан Езус быў найлепшым прапаведнікам, чыніў цуды, людзі гэта бачылі, але многія не захацелі за ім пайсці, а калі захацелі, то вельмі хутка збочылі з гэтай дарогі. Калі Езус уязджае ў Іерусалім на сваю апошнюю Пасху, ён чуе, як натоўпы вітаюць яго. «Гасанна, сыну Давіда», спявае натоўп. Але праз ужо некалькі дзён гэты самы натоўп вельмі хутка забываецца. І што ён бачыў цуды, і што ён чуў вельмі красамоўную і ўзнёслую пропаведзь. Таму не будзем пад прымусам кагосьці ці шантажом спрабаваць прывесці да касцёла, а найлепш сваёй малітвай і добрым прыкладам. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Да Бога, які шчодра дорвае нас сваімі дарамі, скіруем нашыя малітвы. Молімся за ўсіх біскупаў, каб яны плённа працавалі на карысць евангелізацыі свету. Цябе просім. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб у сваім жыцці яны кіраваліся Божымі запаведзямі. Цябе просім. Молімся за тых, хто прысвяціў сваё жыццё абвяшчэнню добрай навіны, каб яны маглі ўбачыць плён сваёй працы і напоўніліся Божай радасцю. Цябе просім. Молімся за маладыя сужэнствы, каб яны клапаціліся аб развіцці веры і згодна з ёю уладкоўвалі сваё жыццё. Цябе просім. Молімся за людзей, расчараваных жыццёвымі няўдачамі, каб яны спадзяваліся не толькі на ўласныя сілы,
але и на допомогу Пана Бога. Тебе просим. Молимся за нас, тут собраных, как мы умели распознавать Божию волю и с радостью ее выконывали. Тебе просим. Доверяем доброму Богу померлых, Брониславу Жихар у 25-ю годовину, Анатолия Жихар у 50-ю, Янину, Ксаверину, Юзефу, Эдуарда, Калей и всех померлых из родни Калей, Кутас, Фроловых, Сахар. Молимся за померлых Адама и Антонину Вербицких, Марию и Казимира Каладинских. Тебе просим. Добрый Боже, выслухай наши молитвы праз Христа, Пана нашего. Наши дары прими, о Боже, что складаем на алтарь Тебе. С верой и надеждой, Пане, просим, а дары любую, хай душа Тобой живи. Дай познать нам волю Твою, Пане, хочем жить поводле слов Твоих. Вместе милый был мизерный, марный, в темры безделье блукаем, шлях нам освети. Просим, дай нам ласку Твою, Пане, поможи нам до Тебе прийти. Хочем быть с Тобою в небе разом, Твою величие, могутность вечно обхвалить. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Боже наш Ойче, нехай нас очистить ахвяра, якую мы Табе складаем, и нехай з дня ў дзень вядзе нас да жыцця, што чакае нас у небе. Праз Христа, Пана нашага. Пан з вами. Угору серце. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Твоя безмежная слава выявілася ў тым, што Ты сваю Божую моцаю прыйшоў на дапамогу людзям і праз свайго Сына, які стаў чалавекам, вызваліў нас ад вечнай смерці. І такім чынам усім, каго загубіў грэх, вярнуў жыццё праз смерць нашага Пана Езуса Хрыста. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста.
Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чакаем Твое христианство. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым наставленнем навучаныя, осмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя.
Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближнему знак супакою. Баранку Божий, я на Тебя реш на себе, грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, я на Тебя реш на себе, грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, я на Тебя реш на себе, грехи світу, одари нас упокоїм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные пакліканыя на вячэру ягоную. Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас, кажа Пан. Хліб найтяжейший, огорни своим молчанием, скременив белый гостей, забери мою темру. Хлеб найтяжейший, огорни своим молчанием, скременив белый гостей, забери мою темру. Огорни мяне, как як ты стався хлебом. Огорни мяне, как як ты стався хлебом. Поблагослови, як хлеб подели, поміж тими, хто прагне. Поблагослови, як хлеб подели, поміж тими, хто прагне. Хлеб найтяжейший, огорни своим молчанием, скременив белый гостей, забери мою темру. Хлеб найтяжейший, огорни своим молчанием, скременив белый гостей, забери мою темру. А кришинки тыя, якія застануцца, а кришинки тыя, якія застануцца, раздай тым, хто не верить у своем прагнении, раздай тым, хто не верить у своем прагнении. Хлеб найтяжейший, огорни своим молчанием, скременив белый гостей, забери мою темру. Дякуєм Тобі, Боже наш, бо Ти ось добрий. Дякуєм Тобі, погані,
Тобі, Пані, Алілюя. Молимся. Умацаваныя такімі вялікімі дарамі, просім Цябе, Пане, учыні, каб мы атрымалі збавенныя ласкі і няспынна Цябе праслаўлялі. Праз Хрыста, Пана нашага. Святы Арханёле Міхале, присядьте, паслухаем аб'явы. У літургіі ўзгадваем 11 ліпеня ў пятніцу свята святого Бенедыкта, абата апекуна Еўропы. Святая імша ў Стоўбцах у панядзелак у 19 гадзін, у аўторак у 9, у сераду і чацвер у 19, у пятніцу ў 9, у суботу, як звычайна, ў 9 і 19 гадзін. У нядзелю імша таксама, як звычайна, у 11 і 18. У Адцэдзе імша ў нядзелю ў 9, у Новым Свержні ў 13, у Жацераве ў 16 гадзін. 12 ліпеня 18 гадзіне набажэнства ў гонар айца Фабіяна. Дзякуем за ахвяраванне і працы пры касцёле. Удзячнасць таксама ўсім пілігрымаў, якія скіраваліся на ўрачыстасць Маці Божай Буцлаўскай 5-6 ліпеня. У ларку заахвочваем набываць часопіс «Аве Марія», новы нумар. Ёсць дзённік святой Фаўстыны, цікавая кніга пра споведь таінства прымірення. Гэта новы наклад, калісьці была ўжо гэта кніга ў продажы. Можна набываць малітоўнік для хворых, «Умацуй, Пане», малітоўнік для сем'яў, «Сям'я калыска любові». Для ружанцовых колаў прывезлі камплекты таямніц святога ружанца. Кожная ружа можа набыць новы камплект таямніц. Дзякуй за супольную малітву. На новы тыдзень прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословит и стероже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Фабіяні, наш чудотворця, став причиной оборонца, нам шлях збавлення покажи, край наша лиха бережи. Фабіяні, наш чудотворця, став причиной оборонца, нам шлях збавлення покажи, край наша лиха бережи. Фабіяні, наш чудотворця, став причиной оборонца, нам шлях збавлення покажи, край наша лиха бережи. Боже, ти представляєш цього шлях, вибраний Словом Твоїм, побожним євангельським життям і отданий служенням пошагали сорока дорогой сестер, разнанием меня Твоего святого, обещания слава Твоего и уделяющих святых составов, алдар, ласки, хвалы, алтара, славу Твоего, а Фабияне за
отримана, а Бога Пана. Сюда. Смотри.